Христова, королева Беларуси, молися за нас, Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, даруй нам, Пане, Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, вислухай нас, Пане, Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Молись за нас, Святая Богородица. Останься мы годные обещанию Христовым. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво на святейше завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. К Твоей обороне Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Молитва святого Бернарда, памятай на святейшая Панна Мария, что николи не сдарилась, как покинула того, кто до Тебе утекая, Тебе да на помогу клича Твоей опеки просит. К этим доверам наткненный до Тебе, о Панна, над Панною Мати наша имкнуся, до Тебе приходжу, перед Тобою грешных плачучи стою. О Мати Слова, не погаджай словами моими, але почуй их ласкаво и выслухай. Аминь. Ты величный сакрамент, ушануй вощира все, тратить моц второе право, Божо новый заповедь, что нам розум не тлумачить, свято веры принеси, Богу вечному Троицы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что и походит, на Отцу вечного свята. Амен. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таемницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, який живешь и владары с Богом Отцом и едности Духа Святого, Бог разусе веки вечные. Будь завсёды похваленный, всеми
Numer 4. Nasz Pan niebiesny, niż nami żyje, i rozumny nadzieju i radość daje, a wolna przychodzi, da nas na ołtarz, a stać nam pożywaj, daje siebie dar. Nasz Pan dobry pasterz, przytuła słabym, daje litość siła u sercy swoim, любовью святою лагодить наш боль, и сум разгоняет надеи святого. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоим. Teraz, drogie braty i siostry, na Eucharystii, mszy świętej, jak zawsze każdą niedzielę zbieramy się wspólnie razem, odkrywać Божую присутність у нашому щоденному житті, яка найбільше проявляється під час кожної Евхаристії, кожної святої мші. Сьогодні, так як заповідали ми тиждень тому, у нашій парафії маємо гостей. Перше ж хочу привітати księdza директора Національного Каритасу Білорусі, księdza Виталия Доброловича, и целый день тут разом с нами делится доświadczeniem по своей такой праcy, организации Каритасу парафии, так само. Ну а вечером, после Świętej Mszy, jeszcze będzie taka tak samo pracowna już встреча z pracownikami, волонтерами, які безпосередньо так само дійсно працюють разом з людьми, проводять певні проекти. Я хочу поділитися своїм досвідом, ну так як ми заповідали, нашим прагненням є так само, як гэта милосердность, czyli служба другому человеку з любові, так само в нашій парафії больш зорганізовану форму такої набрала, тому всіх зацікавлених.
так само сёння вечарам запрашаем. Однако годно удзельнічаць у гэтых святых таямніцах, стане ў праўдзе перад Богом і перапросім Яго за ўсе нашы грахі і правіны. Споведаемся Богу Всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышениях Богу. А на земле упокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, яки берешь на себе грехи и свету, змилуйся над нами, яки берешь на себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайся, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иису Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Amen. Podczas gdy Świętej Mszy maryć o następnej intencji, prosić w życiu wiecznym, wieczorem pamięci Władimira, za Sofię, zapamiętać się Niesiąka i Areszczanka. Молимся, Всемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету, пробывая с Тобою в славе, выслухай наши покорные просьбы и дай, как згодно з Его обіцяння, мы отчували, что Он застається з нами аж до скончання світу, який з Тобою живе и володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Діїв апостолів. У ті дні Петр стояв серед учнів, а собиралося разом коло 120 чоловік, і сказав: «Брати, належало сповниться словом Писання,
які Дух Святий предказав устами Давіда про Юду, ставшого проводиром для тих, хто схопив Єсуса. Бо Він був залічений до нас і отримав уділ у гэтым служенні. А в книзі Псальмов написано: «Посаду ягоною нехай зойме інші». Тому треба, каб один з тих, хто був з нами увесь час, коли зоставався з нами Пан Єсус, починаючи від Янового хросту, аж до дня Його знесення від нас, став разом з нами свідками Його воскресення. І поставили двоїх: Юсуфа, якого звали Барсабом, а прозивали Справедливим, і Матея. І, помолившись, казали: «Ти, Пане, ведаєш серце усіх. Покажи з гэтых двух одного, якого ти вибрав, каб ён заняв место гэтага служення і апостольства, ад якого адышоў Юда, каб пайсці сваім шляхам. І далі їм льоси, і випав льос на Матея, і ён быў далучены до 11 апостолов». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан поставил трон свой на небесах. Пан поставил трон свой на небесах. Благослови душа моя Пана, и все нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про Его добродействы. Пан поставил трон свой на небесах. Бо як высоко узносится небо над землею, настолько великая милосердность Пана до тых, кто Его боится. Як далеко усход от заходу, так отдалил от нас Ён наши провины. Пан поставил трон свой на небесах. Пан поставил трон свой на небеса, и володарство Его над усим пануе. Благословляйте Пана, ягоные анёлы, могутные силы, якие виконуєте ягоное слово. Пан поставил трон свой на небесах. Читание первого послания святого апостола Яна. Умилованные, коли Бог так полюбил нас, дык и мы повинны любить одно одного. Бога никто ніколи не бачив. Коли мы любим одно одного, то Бог живе у нас, и любовь Ягоная у нас досконалая. По тым познаем, что мы живем у им, а Он у нас, что Он дал нам от Отца Своего Духа. И мы бачим и сведчим, что Отец послал Сына, Спасцу света. Хто визнає, що Єсус – Син Божий, у тим живе Бог, а Ён у Богу. І ми познали, і повірили у любов, якою має до нас Бог. Бог єсть любов'ю, і хто живе у любові, той живе у Богу, і Бог у їм. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Сиротами кажа Пан, иду и приду до вас, и узрадуется сердце ваше. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelii Pawłowie Janu. Chwała Tobie, Panie. У той час Єсус узняв очі свої до неба і молився такими словами: «Ойче святий, заховай їх у імені Твоїм, якое Ти дав мені, каб яны были одно, як і ми. Коли я був з ними, я заховував їх у імені Твоїм, якое Ти дав мені. Я зберіг, і ніхто з їх не загинув, апроч сина погибель, как збилося Писання. А тепер йду до Тебе і кажу гэта у світі, каб яны мелі ў сабе поўную мою радасць. Я даў ім слово Твоё, і свету зненавидзеў іх, бо яны не са свету, як і не са свету. Не прыйшоў, каб Ты ўзяў іх са свету, але каб захаваў іх ад злога. Яны не са свету, як і я не са свету. Освяти их у правде. Слово Твое – это правда. Як Ты послал меня у свет, так и я послал их у свет. И за их я посвящаю себе, дабы яны были освячены у правде. Это слово Пана. Chwała Tobie, Chryste. Цешуся, что маю сегодня магчимость разом с вами споткаться и трошки для когось припомнить, для когось магчимо что-то новое, але так направду поразважать об тем, что такое доброчинность. Подвиньте, будь ласка, хто ведає слово «каритас». Так не вельми шмат. Хіба замало ми пишемо в інтернеті, а ще менше з'являємося десь на телебаченні. Ну, коротенько для тих, хто перший раз почув це слово. Само слово, само значення «каритас» – це латинське слово, яке тлумачиться як «милосердність». А більш таку явну моць діяльності «каритас» означає любовь одного человека, альтруистичную любовь одного человека, по отношению до другого человека, яка випливає з любові Бога. Czyli то, що Бог дає для нас в цьому житті, ми цим ділимося з тим, кого спотикаємо в нашому житті. А коли беремо нас як людей віруючих, то це вже має розмах зовсім інший. Тому що, споглядаючи на те, що чинить Бог, можемо зауважити, наскільки терпеливі, наскільки милосердні, мимо усіх наших упадків і усього того, що ми робимо, як би не було прикро признавати за тим світом, Він зостається з нами. І поэтому нам, як людям віруючим, вельми важливо так само навчитися жити поводле слова апостола Павла. Чи єсте, чи п'єте, чи що-колвек чините на хвалу Божию. Каритас сьогодні – це вже така систематична, структуризована діяльність католицького костюла у світі. Більше як 100 років. Хоча початок Каритаса – це парафії. Перша парафія в Германії, після у Франції, а після поволі це почало поширатися і набирати вже більш таку діяльність справную, систематичную, не хаотичную якусь. І Ватикан звернув на це увагу, щоб це все дати цьому всьому певну структуру і створив вже Каритас як адміністративну одинку при католицькому костелі у світі. І ділиться він, як так брати структури, є Каритас Інтернаціоналіс, які над усім Каритасом у світі, а усіх Каритас таких отделений, можно сказать, в свете, это 163 Каритас национальных по всему свете. Після есть Каритас континентал, мы належим до Каритас Европа, диецезии, национальный Каритас в нашей краине, на всю Беларусь, и в кожной диецезии есть так само диецезиальный Каритас. Ну и после уже организовываются такие маленькие Каритас парафиальные. І це те, до чого ми імкнемося сьогодні не тільки в нашій країні, а вовле по всьому світі, щоб люди розуміли, що те, що ми переживаємо як віруючі при слуханні Божого Слова, при
удзеле у літургіі Эўхарыстыі, гэта тое, што мы павінны выносіць за дзверы гэтай святыні. Чылі гэта дабрачыннасць, яна выплывае з нашай веры, з наша перажывання таго, чаму вучыць Божае Слово, тое, што дае прыкладам у навуцы Езус Христус праз апостолаў і да сягоднішняга часу у дзейнасці каталіцкага касцёла. Ну, это не толькі каталіцкага касцёла, усё хрысціянства. Яно павінна будавацца на пэўных учынках нашай веры. Czyli не толькі аб тым, што мы разважаем, аб тым, што мы молімся, але аб тым, што мы чынім з таго, што мы перажываем як людзі веруючыя. І вось, калі прыязджаеш і так пытаешся ў парафіях, а што у вас чыніцца, бо сёння будзе, як ужо Пробач запавядаў, вечарам яшчэ такое спатканне больш дакладнае у такім семінары, дзе гэтыя пытанні будуць ставіцца. І людзі часам так, здзіўлены, а што мы можам? У нас, мы самі бедныя, мы нічого не маем, дзе мы можам парушыцца? І калі мы будзем падыходзіць як да бізнес-плану такога, што мы хочам зрэалізаваць такі бізнес-праект, напэўна, тады можна ўжо нам і не распачынаць яго. Альбо шукаць ужо тых сапраўдных такіх інвестыцый для реалізацыі бізнес-праекту. Мы вядзём мову аб тым, што мы звыклыя простыя, перш за ўсё, людзі веры. І тое, што мы чынім з нашага сэрца. Гэта міласэрнасць, гэта мілае сэрца. Дабрачыннасць — гэта чыню дабро. Чыню дабро з мілага сэрца. Тое, што накіроўваю для таго, хто побач. І гэты той, хто побач, ён патрабуючы. І першы крок — гэта той, які мы можам рабіць, не спаглядаючы нават, чи ёсць у нас ініцыятыўная група пры парафіі, якая займаецца дабрачыннасцю, чи яе няма, гэта малітва. Малітва, якую мы чынім кожны раз, але найчасцей за нашых родных, блізкіх, чи за тых, каго мы ведаем. Але вельмі рэдка мы звяртаем увагу, што мы маем пэўную адказнасць, як людзі веруючыя, маліцца за тых, да Бога, хто сапраўды знаходзіцца ў нашай парафіі ў вельмі складанай сітуацыі. Вось памятаю такую гісторыю, калі прыходзіць адна жанчына, наракаючы на тое, што вось падалёку суседка, якая жыве цяжка, бо муж п'е, і яе п'е, і дзяцей, і яны мусяць вельмі часта ўцякаць з дому. І прыходзяць, і час папрашайнічаюць, ужо больш не маю моцы гэта зносіць, калі ўжо гэта скончыцца. І я так пытаюся, а што вы чыніце добра? Яна была здзіўленая, а што я магу добрае чыніць? Яны мне тут жыць не даюць пад бокам, а я яшчэ нешта ім добрае павінна чыніць. Чым такая, хаця веруючая асоба, якая ходзіць да касцёла. І заўважце, яна бачыць трагедыю гэтай жанчыны, гэтых дзяцей, якія знаходзяцца ў такой пулатцы, ў такой лавушцы, дзе нікуды не падзенешся, бо асабліва ў вёсцы. Нема куды ўцякаць. Мусіш быць з дзецьмі, які ёсць муж, з такім прыходзіцца жыць. І вось, калі я пытаюся, чи вы хоць моліцеся за іх, яна маўчыць. Здзіўлена. Гэта только адна з многіх тысячаў такіх прыкладаў, бо гэта не часта здараецца у нас, людзей веруючых. І пасля размовы, калі размаўлялі, нам было здзіўлена, што гэта пэўны яе таксама хрысціянскі, такі маральны абавязак маліцца за такія сем'і, каб аднак там сапраўды была Божая ласка для гэтых, хто ў крыўдзе, вытрываць у гэтым ва ўсім, знайсці моцы духа, каб як-то супярэчыць тым складанасцям алкагалізму, а для яго мудрасць навяртання да добрага жыцця і жыцця таксама веры. І гэта тое, што мы можам чыніць незалежна ад таго, чи мы маем грошы, чи мы іх не маем, ад таго, што мы толькі людзі веруючыя, хрысціяне, які молімся. А калі яшчэ ёсць гэта ініцыятыўная група, то яна дазваляе больш зарганізована падаць нават тую лісту
якая больш глыбока адчыняе перад намі патрэбы нашай малітвы за людзей патрабуючых. Бо это не толькі сем'і сацыяльна складаныя ў адносінах алкагалізму, наркаманіі ці яшчэ якіх-то цяжкасцяў. Гэта і матэрыяльна могуць быць цяжкасці, гэта і самотнасць, гэта і хваробы, якія бываюць. Такіх людзей сярод нас вельмі шмат. І мы аб гэтым чуем нон-стоп. Асабліва сягоння, калі мас-медыа дазваляюць больш дакладней перадаваць інфармацыю, адчыняеш старонкі, гэта будуць сотні такіх артыкулаў, які аб гэтым пішуць, аб гэтым гавораць. Але мы гаворым аб тым, што мы маем тут, у сваім месцы малітвы і ў сваёй парафіі, тых людзей, якіх мы, магчыма, нават ведаем. Калейны крок у арганізацыі такой працы, якую мы вельмі важна таксама разумелі, гэта час. Гэта зноў не патрабуе фінансаў, бо найчасцей заўсёды пытаюцца, ну, вы дайце грошы, мы зробім. А так напраўда патрэбны веды пэўныя, каб штосьці зрабіць, і пажаданне. Пажаданне, якое выплывае з веры, з любові да бліжняга чалавека. На працягу многіх гадоў, як быў яшчэ дырэктарам дыяцэзіяльнага Карітас, выязджаў разам з моладдзю па хутарах, па тых адзінокіх такіх бабульках. Самотных, таму што дзеці далёка ў гарадах не маюць часу, заняты. Найчасцей бывае, калі дзеці не маюць часу для сваіх уласных бацькоў. І яны самі пазастаюцца. А хтосьці ўвогуле дзяцей так сталася ў жыцці не мае. І ведаеце, калі прыязджаеш да іх, здесь прибираешь, там приготовится якаясь ежа для іх, там обед, еще уже посылки на поздней. И они завжди повторяют: заставьте, детки, я сама зроблю, посадите со мной. Czyli особа, яка самотна, яна патрабуе нашага часу, каб мы просто пабылі. І што цікава, гэта не важна, чи гэта будзе малады чалавек побач сядзець, чи гэта будзе, магчыма, такі самы пенсіянер у гадах, а і для іх яшчэ цікавей знайсці якія-то супольныя тэматы. Але гэта час дабрачыннасці, час майго сэрца. Мы так занятыя вельмі часта сучаснасцю, тэлебачаннем, інтэрнэтам, рознымі справамі, якія забіраюць нас нават сям'і, што цяжка нам знайсці, магчыма, толькі 2 гадзінкі нават у тыдні, каб пасвяціць, магчыма, той суседцы, якую я добра ведаю, а якая адна самотная у 4 сценах знаходзіцца. Гэта дабрачыннасць, гэта тое, якое распачынаецца. Гэта, я говорю так, у хаатычным такім моманце, але гэта можна зрабіць у зарганізаваным, сістэматычным сталым наведванні, сталай такой дросцы, дзе чалавек атрымлівае ўжо дапамогу духоўную, дапамогу такую звыклую, простую прысутнасць. І калі я там не меў магчымасці так кожную нядзелю выязджаць, але час ад часу, і відаць, як яны цешацца, калі прыязджае гэта моладзь, там яшчэ жанчына таксама пенсіянерка адна ездзіць. І яны ўжо з усмешкай на твары спатыкаюць як сваіх уласных дзяцей, што вось Лена зноў прыехала, вось там Віктор зноў прыехаў. Для іх гэта ўжо радасць. Радасць, што аб іх заўсёды хтосьці помніць. Напэўна, калейныя больш такі складаныя кропкі гэта матэрыяльная дапамога, якую таксама ўжо цяжэй зарганізаваць, але магчыма, і я ведаю, што вы гэта робіце ў сваёй парафіі, прынамсі са слоў сярзакрова Шыцензалера, што калі ёсць якая-то сям'я, якая патрабуе пэўных рэчаў, заўсёды знаходзіцца другая сям'я, якая мае гэтыя рэчы, яны не патрэбныя, а вось там яны могуць яшчэ паслужыць. І гэта ёсць, вось так арганізоўваецца гэта дапамога, гэта ёсць гэта дзейнасць міласэрнасці, дзейнасць карытас. Неважна, як мы будзем называць гэтае слова. Напэўна, калі мы ўжо зарганізуемся сістэматычна, калі мы возім гэтае нават лога тых, хто займаецца такімі пэўнымі як брэндамі, то тады ўжо іначай гэта робіцца, і больш глобальна можна рабіць. І слова карытас, яно больш і больш і в нашай краіне вучыць, і больш знаёмым становіцца. А у свеце ўвогуле, таму што там чыніцца канкрэтная справа выканання таго, чаму вучыць Хрыстос. Дапамогі бліжняй асобе. Не ў залежнасці, чы гэта асоба веруючая, чы гэта асоба неверуючая, таму што яна патрабуючая. Поэтому
ёй гэтай асобе дапамагаецца. Больш падрабязна, маю надзею, што у нас так атрымаецца, можна будзе паразмаўляць на гэту тэму сягоння вечарам, на 19 гадзіну вас запрашаю, каб разам прыняць удзел у такім спатканні, дзе будуць прадстаўнікі дыяцэзіяльнага Карітас і яшчэ нацыянальнага Карітас, якія займаюцца канкрэтнай дзейнасцю. Ну і дзе падзелімся таксама тымі інструментамі, якія дазваляюць рэалізаваць сістэматычную працу дабрачыннай групы пры парафіі. Застаецца пажадаць толькі Божае благаслаўленне нам усім у тым, каб нашыя сэрцы былі заўсёды адчыненыя да другога чалавека. Адчыненыя ў тым, што я магу сапраўды даць. Памятаць аб тым, што дабрачыннасць так напраўду гэта вельмі складаная справа. І хтосьці можа яе чыніць, а хтосьці прыходзіць, такіх мае шмат людзей, якія вы гэтым займаецеся, ведаеце, вось вам грошы, ведаю, на што яны пойдуць, дзякуючы вашым развлечэнням сталым. Хай яны будуць там, дзе яны патрэбныя, але гэта ўжо вы займаецеся. Я не маю на гэта часу. Ёсць такія людзі, якія не маюць часу. І вось паэтому важна, каб былі гэтыя дабрачынныя такія групы ініцыятыўныя, якія будуць канкрэтнай дзейнасцю займацца. А калі будзе дзейнасць, то будуць і тыя, якія хочуць дапамагаць, і мы заўсёды зможам дапамагчы тым, хто гэтай дапамогі патрабуе. А Бог нехай благословляє. Вызнаем нашу веру единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Творца народженного, первыми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сердить праворучайца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и я даст до конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який зайца и сына походит, якому разом зайцом и сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чакаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Чекаючи послання Духа Святого, узнесем наши покорные просьбы до Бога. Молимся за святый костел, как усе его верники здолели распознать миссию, якую вызначил им Бог. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за покликаних до святарства, как вера и життя принесло духовную користь для всего костела. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за верников, как про свое сумленное житё надежно выполнили свою роль в Божьем плане избавления. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся об едности у наших семей, как они были соправдными свидками Божьей присутности и любови. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за наших померлых, как праз браму, якой з'являється Христос, і вони долучилися до супольності збавлення. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу евхаристичную супольность, как мы, поєднані с Христом, мужно виконували задання християнського покликання. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся об житии вечном, за память Владимира, Софии, за померлых семьи Семкра и Арестенко. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся о Божьем благословении для князя директора, князя Виталия,
dla всіх волонтерів Caritas, dla всіх співпрацівників Caritas, ліцезіальних, національних. No i tak samo молимося об открытых серцах для кожного з нас. Ми umieli baczyć i wychodzić z допомогою najgorsze potrzebujących. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. I w ciszy przedstawimy Twoje prośby, intencje, z jakimi dzisiaj przychodzimy na tę Eucharystię. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Dobry Boże, Ty wysłuchujesz nas i żadajesz nam dopomagać. Nauczy nas prywać Twoją dopomogę i dziękować Tobie za wszystko. Przez Chrysta Pana naszego. Amen. Numer 5. Jezus, serce Tywa im, radość zbawienia mnie odkrył, stawianie wiernicę łask, Bóg prosławiony Boże nasz, что я Ciebie nie zmogу, a pokazać любовь мою, волю Твою завжди приймать, і серця чистим заховать. Єзу не покидай меня, моя душа тобой живе, ужас тебе не поможи, выкрыть хочу Твоей любви. Молитесь, братья и сестры, как молю ваши, не уплохайте, зачем мутне. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Ласкавый Отче, прими наши молитвы и дары, якие мы Тебе приносим, и прозу дело Eucharystycznej ахвяры, привязи нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Аминь. Pan z Wami, І з Духом Твоїм ugoru serce, узносим їх до Пана. подякуем Panu Bogu naszemu. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcze, Всемагутны Вечны Божа. Бо Пан Єзус, пераможца граху і смерці, зышоў у неба, як валадар хвалы, якім захапляюцца анёлы. Ён пасрэднік паміж Богам і людзьмі, суддзя свету і валадар стварэння. Узыходзячы на неба, Ён не пакінуў нас у нашай нядолі, але перад намі увайшоў у нябесную айчыну, каб умацаваць нашу надзею на тое, што мы, як члены яго містычнага цела, таксама увойдзем туды за ім нашым галавою. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос воскрес і спаслаў на апостолаў Духа Святого. Праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю
нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим вучням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, нового і вечного заповеду, якая за вас і за многих будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на мою памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего приступа славы. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его любови, разом с папом нашим Францишком, бискупом нашим Тадеушем и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надію на воскрешення, и про всіх, хто у Твоей ласці дошел з гэтага свету, и дозволим убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечном, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Иосифом и Пречистым Обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які спрадвеку подобались Тебе, как с ими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими и являемся тому, осмеливаемся казать: «Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого». Просим Тебе, Пане, избавь нас от всего злого. Дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей. Как мы были заусюды вольны от греху, захованы до всякого неспокойства, чекали исполнения счастливой надеи, Христе, Збавце нашего Иисуса Христа. Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, на веру костела Твоего, и будь ласкавый сгодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью.
які живеш і владаєш на віки вічні. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який вяриш на себе, враги світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який вяриш на себе, враги світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який вяриш на себе, враги світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливі, покликані на вечеру Ягони. Аминь. Я не вартий, как ты пришел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Ойче, прошу, как яны были одно, як и мы одно. Аллилуйя. Numer 24. Panie dobry jak Ty, Будь прославленный воздушным костёлом, вот безмерно Ты полюбил нас, безмерно Ты полюбил нас. Шельфер помножил на пустыне Божа, обмышляку даева силы мели. Ты молодайся вандровникам голодным, для тех, кто вечно вы с тобой хотели. Пане добрый, як Христ, будь прославленный повсюдным костёлом, вот так безмерно Ты полюбил нас, безмерно Ты полюбил нас. Жниво настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом. Хай алтаром земля вся наша будет, а хлеб коммуния тем, кто правнее неба. Пане добрый, як Ты, будь прославленный повсюдным костёлом, вот так безмерно Ты полюбил нас, безмерно Ты полюбил нас. Ты нас своими назовешься рами,
что Ты загадал нам, что ж без Тя чинить мы можем, Пане, вот и для нас жить все исподявание, Пане, добрый хлеб, будь прославленный повсюдным костелом. Бога безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты на крыше отдал жить все за грешных, а сам застался хлебом у святынях. Для нас открыто сердце Твое вечно, боя детей Ты, Боже, полюбил нас. Пане, добрый хлеб, будь прославленный повсюдным костелом. Бога безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Молимся. Выслухай наш Боже назвавца, и прозудела Ухаристии, умацуй нашу веру тое, что все тело костела з'єднається у славі з Христом своим головой, який живе и владарить на веки вечные. Послухайте душпастерских объявов на сьомую великодную неделю. Поддерживавшие вам дякую за спольную сегодняшнюю нашу молитву. Дякуем тем, кто пробирал уже нашу капличку, подрихтовал ее до сегодняшней недели. Дякую за хвалирование и за вчера оказанную допомогу. Особливий способ дякуємо директору Національної Карітасу Білорусі, ксензовому Віталію Доброловичу, який сьогодні цілий день разом з нами, послугує, співає, ділиться своїм таким досвідченням, ну і допомагає у організації нашого парафіального Карітас, особливий спосіб, сьогодні так само отводиться ще молитвою своєю эту справу, як труды. Наша парафія була не тільки місцем спробування літургії, обвіщення Слова Божого, катехізації, але так само конкретно такої практичної допомоги найбільш потребуючих. Особливо дякуємо за ахвяри, так само складені на будову костьола. Як завжди після мши святої можна це буде учинити, нехай ваш добрий Бог усіх узнагородить. А на гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем у панядзелак 14 мая свята святого Матея Апостола. У сераду 16 мая ўспамін святого Андрея Баболі, святара і мученика. Праз весь месяц май штодня запрашаем у каплицу в 18:30 выставление на святейшего сакраменту, ружанец и маёвое набоженство, а это набоженство в неделю у 11:45. Так само протягиваем ще записи на летний дитячий молодевый лагерь, зацікавлені, будь ласка, ходьте за Христом. У наступную неделю, 20 мая, подчас святой мши на 13:30 будем святкувати першу годовину першої святої комунії діток нашої парафії. Це урочисто значить, так як ми собі припомнили, що ті великі справи, які в їх год тому відбулися в їхньому житті. Так само 20 мая відбудеться закінчення катехетичного года для дітей і молоді нашої парафії. Сумісних забавок, тобто каплиця відбудеться у 14:30. Запрошаємо. У неделю 27 мая в нашей каплице відбудеться особлива урочистость. Менавіта
и мша святая с уделением первой святой коммунии двум группам детей нашей парафии. Тому у нас тут певные змены тут у годинах отправления святой мши. 27 мая мша святая будет о 9 године, у 10:30 это первая группа коммунийная, у 13 другая группа и вечером о 18 године мша святая. Czyli это 12 године, ну, физично и не будет, ну, потому что просто не поспеем. Завсёды, ну, звязано з урачистостью, напевно, будемша наш мат даўжэй працягнуцца. Таму, ласка, ну, памятайце аб гэтым. Ну і асаблівы спосаб запрашаю, калі вы не запрошаныя на першую камунію, альбо 9, альбо 18 гадзіне, ну, як не менша магчымасці, канечне, можна ў любую прыйсці. Ну, так как мы просто далі магчымасць дзеткам, іхнім госцям, блізкім, родным, саме перажыць гэты важны момант у жыцці іх на сям'і. 3 чэрвеня, як штогод, па вуліцах сталіцы пройдзе эўхарыстычная працэсія Божэці. У гэтым годзе наша парафія адказна за прыгатаванне другога алтара. Будзем спольна разам яго рабіць, яшчэ больш падрабязна аб тым, як гэта мы хочам чыніць, можа, за тыдзень. Ну, але так ужо распавядаю, как вы мелі, так само потым ведалі. Будзем арганізоўваць гэта ўсё, так, каб ўсё было прыгожа, по-божаму. Таму запрашаем так само жадаючых да актыўнага ўдзелу. Кожны аўторак у капліцы адбываецца набажэнства праз заступніцтва святого Антонія Падуанскага. Кожную сераду запрашае на набажэнства да святога Юзефа ўсім юбілятам, імяніннікам над Божай жартыні складаюць найлепшыя пажаданні, Божае благословення, здароўя і ўсіх патрэбных ласкаў для вашай сем'і. Ну а сёння о 19 гадзіне запрашаю яшчэ на такі міні-семінар, трошки как мы сыпали разом, разважалі і падзяліліся тым, як мы маглі б у нашай парафіі правдивосць чыніць гэту міласэрнасць, якую вельмі прагне ад кожнага з нас Бог, бо ён той, які заўсёды дае гэту любоў, хоча, каб праз нас таксама гэта любоў ягоная дакранулася найбольш патрабуюча. На гэты сённяшні дзень, цэлы тыдзень усіх працы, абавязкаў, прыміце Божае благословенне. Пан з вами И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в упокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангел Михаил, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастах злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, мовностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на злобу душную по свете. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангел Михаил, молися за нас. номер 12.